На першае ў 2018 годзе пасяджэнне грамадскага каардынацыйнага экалагічнага савета сабраліся ўсе, каго хвалююць пытанні экалогіі. Гэта і прадстаўнікі абласнога камітэта прыродных рэсурсаў, брэсцкіх універсітэтаў, Палескага аграрна-экалагічнага інстытута, Цэнтра экалагічнага выхавання навучэнцаў. Абмеркаваць праблемы навакольнага асяроддзя і шляхі іх рашэння прыйшлі і прадстаўнікі розных грамадскіх арганізацый. На парадку дня тры асноўныя пытанні, якія патрабуюць рашэння ў бліжэйшы час. Дело в том, что и задача и ставится, чтобы мы вместе с общественными организациями как бы проявили инициативу, предложили вариант проведения вот этой акции по борьбе с борщевиком Сосновского, где-то даже эту акцию осветили для того, чтобы более активно приступили к этому мероприятию в различных точках. Яшчэ адзін з важных пунктаў – пытанне аб новым басейнавым прынцыпе кіравання ракой Заходні Буг. Сёння робяць першыя крокі па рэалізацыі падобнай стратэгіі. Основная цель – это достичь хорошего и отличного экологического статуса поверхностных водных объектов. Я расскажу о вот этом бассейновом принципе управления водными ресурсами. Ну и мы выслушаем предложения наших общественных организаций, что бы они хотели, чтобы мы рассмотрели, например, на очередном заседании бассейнового совета. Таксама актуальнымі з'яўляюцца пытанні прыродаахоўчай дзейнасці. Очень актуально сегодня это декрет президента номер 7, именно то, что касается природоохранной деятельности, каких-то смягчений, каких-то изменений. Это третий вопрос. Мы также хотим донести в первую очередь до общественных организаций, для того, чтобы у них была возможность информировать и свои общественные организации, да и просто население. На пасяджэнне прадстаўнікі грамадскіх арганізацый прыйшлі са сваімі праблемамі і прапановамі. Мы можем в открытую и ну, как бы в таком живом формате обсудить что-то, да, узнать для себя какие-то тоже направления, в которых сейчас актуально, да, что-то делать. Опять же, мы можем рассказать то, что у людей, да, ну, то есть, что их волнует по части экологии и охраны окружающей среды. Грамадскія арганізацыі гатовыя удзельнічаць у розных прыродаахоўных мерапрыемствах і праектах, у тым ліку і міжнародных. Наперадзе яшчэ шмат планаў. Галоўнае, што ёсць дыялог, вынікам якога становяцца канкрэтныя дзеянні.